Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 20 лютага. І гэтым разам мы раскажам пра адметнасці фестывалю лютаўскія музычныя вечары, адправімся ў парк забаў у Фларыдзе, агучым цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і раскрыем сакрэты 29-го мінскага джазавага форуму. У Пінску гэтымі днямі праходзяць традыцыйныя лютаўскія музычныя вечары. У 24-м сезоне меламанаў сваімі выступленнямі цешаць музыканты з Мінска, Пінска і Венгрыі. У праграме форуму класічная, джазавая, гітарная музыка і рамансы. На сёння ў гарадской канцэртнай зале запланаваны канцэрт для аргана, саліраваць на якім будзе мінчанка Кацярына Мікалаева. Завершыцца форум 27 лютага выступленнем пінскага гарадскога камернага аркестра пад кіраўніцтвам Аксаны Макарэвіч. Вялікі тэатр Беларусі 24 лютага прэзентуе новую пастаноўку оперы «Тоска» Джакомо Пучыні. Наша здымачная група назірала за падрыхтоўкай да прэм'еры. Учора мы пазнаёміліся з дырыжорам, а сёння даведаемся, як і дзе шыюцца ўборы да новай оперы. Недарэчлівыя журналісты пераклалі «Тоску» як «сум» ці «смутак», але менавіта «Тоска» адзіная ў свеце опера ў жанры экшн, і сумаваць у Пучыні часу няма. На сцэне павінны кіпець эмоцыі і страсці, а кожная дэталь оперы таму пацверджанне, нават калі гаворка ідзе пра дэкарацыі. У майстэрні Александра Касцюшэнкі работа ідзе поўным ходам, але ўжо над наступнымі спектаклямі, сярод якіх «Богема» того ж Пучини. Мы слушали очень много музыки, мы долго разговаривали с режиссером, мы искали, конечно, какое-то необычное прочтение этого спектакля, чтобы интерес, не утратить интерес зрителя к этому произведению, передать свои ощущения. Вот как бы после, конечно, трудно выжать из себя третье решение, но оно как-то получилось, и поэтому хотелось его сделать необычным. У маляўнічым цеху і ў самога Касцючэнкі засталіся эскізы макета сцэны і галоўнага задніка памерам 1:20. У натуральную веліч перад гледачамі прадстане калаж, які аб'ядноўвае сусветную гісторыю, а бюсты належаць вялікім дыктатарам мінулага. Конечно, это современный спектакль, современного прочтения. И, естественно, будет использоваться и проекционное оборудование, и все это наполнит вот это эмоциональным зарядом весь этот спектакль. У былой Тосцы Панджавідзе Каварадосі павінен быў распісваць храм у сапраўднай будаўнічай калысцы і спяваць партыю на вышыні ў руху. Чаго чакаць на гэты раз? І мастак-пастаноўшчык і рэжысёр хаваюць дэталі да прэм'еры. Найдена такие интересные, мне кажется, для себя поставлена какая-то задача, которую я выполнил. И теперь, конечно, хочется проверить ее на зрителя. Как зритель прочувствует то, что я хотел ему рассказать. И мы с режиссером хотели рассказать. С костюмами ўсё прасцей. Іх шыюць па эскізах Элеаноры Грыгару. Элегантныя, раскошныя, дынамічныя, адпаведныя настрою галоўных герояў. Як гэта будзе выглядаць цалкам на сцэне, можна ўбачыць праз пару дзён выключна ў навінах культуры. 7 сакавіка з канцэртнай праграмы «Мелодыя маёй душы» у Бабруйску выступіць Марына Дзявятава. Уладальніца класічнай музычнай адукацыі, выканаўца народных песень розных краін і рамансаў, а таксама лепшых твораў сусветнай і савецкай песеннай класікі, Марына Дзявятава з'яўляецца паслом рускай культуры ў краінах свету, лаўрэатам шматлікіх міжнародных фестываляў і конкурсаў, у тым ліку і славянскага базару. Заўтра да дня нараджэння народнага артыста Беларусі прафесара Міхаіла Фінберга тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў чарговы выпуск праграмы «Камертон». У 10 гадзін 5 хвілін артыст падзеліцца з гледачамі разважаннямі пра свой творчы лёс, а таксама планамі на будучыню. У 12 гадзін 45 хвілін можна будзе акунуцца ў чароўную атмасферу міжнароднага фестывалю мастацтва ў Віцебску «Славянскі базар 2005» і паслухаць канцэрт з удзелам Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі. Получить звание это сложно, но это не самое главное. Главное удержать это звание. У красавіку сусветна вядомы грузінскі тэатр танца «Легасі» упершыню прыедзе з вялікімі гастролямі ў Беларусь. У рэпертуары тэатра прадстаўлена ўся разнастайнасць грузінскіх танцаў, аднак найбольш вядомым лічыцца картулі – рамантычны парны танец, выкананне якога патрабуе танцораў найвышэйшага майстэрства. У Беларусь артысты прывязуць новае шоу «The Flying Georgian». Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў.
Пра каханне маўчаць нельга. Вырашыў Александр Марченко і стварыў романтычны праект «Тэарэма кахання. Ружовыя фільтры». Гэта не псіхатрэнінг, давайте пагаворым пра любоў, а першы тэатральны лав-сторы «Вечар у прасторы ОК-16», які прымеркавалі да дня ўсіх закаханых. Вядучыя маладыя акцёры Павел Харланчук, Дмітрый Давідович, Крысціна Дробыш, Ігар Шугалёў і Эрык Абрамович чыталі любімыя гісторыі пра галоўнае. Самае галоўнае слово гэта любоў. А гэта тэарэма, там не тэарэма, ружовыя фільтры, не фільтры, яно все адпадае, застаецца толькі одно слово. Я просто хочу размаўляць на гэтую тэму, таму што бадай, што адна з нешматлікіх тэмаў, якая не вычэрпная. Пакуль амуры і купідоны лёталі ў паветры паміж слухачамі, з імправізаванай сцэны гучалі белыя сланы Хемінгуэя, вочы блакітныя сабакі Маркеса, дары мудрацоў у Генры, урыўкі з постмадэрна Чапаевай пустэчы і крышачку Грышкаўца. Та любовь, про которую говорят, такая глубокая, и этой любви нет. Мир начинает проявляться, как картинка на фотобумаге. Ты обнаруживаешь себя в какой-то непонятной части города, в которую ты не знаешь, как добрался, на какой-то грязной, непонятной скамеечке. На такой грязной скамейке, на которую, без любви бы ты ни за что не сел. У свеце больш няма такога ж супярэчлівага пачуцця, як каханне. Столькі ж разбуральнага, колькі і стваральнага. Хімічная формула або метафізічны стан, эмоцыі або воля розуму. Аб пытанні, што такое каханне, і слухачы, і выступаючыя спрачаліся пасля літаратурнай часткі. Адзіную ісціну, вядома, не знайшлі, але пошукі працягнуцца ўжо на наступных ружовых фільтрах. У тэатральнай зале Палаца прафсаюзаў струнны аркестр «Метамарфоза» і дырыжор Павел Любамудраў заўтра прадставяць публіцы яркую эмацыйную музычную праграму. Музыканты выканаюць уверцюру «Карыалан» Пятра Чайковскага, адну з вяршыняў драматычнага стылю кампазітара і чацвёртую сімфонію Бетховена, сапраўднае ўвасабленне музычнай прыгажосці. У музеі гісторыі беларускага кіно працягваецца рэтраспектыва фільмаў па абодва бакі акіяна. Паказ кінакалекцыі прымеркаваны да 80-годдзя рэжысёра Андрэя Канчалоўскага. У праграму ўключаны 7 стужак. Заўтра гледачам прапануецца да прагляду першая частка маштабнай меладраматычнай кінаэпапеі «Сібірыяда», якую аўтары назвалі паэму ў 6 казках. У галоўных ролях Уладзімір Самойлаў, Віталь Саломін, Наталля Андрэйчанка і Мікіта Міхалкоў. А зараз адправімся ў парк забаў у Фларыдзе і даведаемся, чаму дзясяткі дзяўчат так імкнуцца прайсці складаны працэс тэсціравання і паступіць туды на службу. Жанчыны з рыбінымі хвастамі рэгулярна даюць прадстаўленні ў парку забаў Уікі Уэшшы Спрынгс. Далучыцца да знакамітай трупы русалак для многіх амерыканскіх дзяўчат увасабленне дзіцячай мары. Гэтую працу аплачваюць, але для мяне гэта толькі дадатковы бонус. Калі мне скажуць быць як валанцёру, я застануся тут і буду русалкай-валанцёрам. Я раблю гэта не дзеля грошай, а таму, што хачу быць русалкай. Да конкурсу дапускаюць усіх жадаючых, але атрымаць такую працу непроста. Ім трэба праплысці метраў 300, потым за 10 хвілін паказаць сваё майстэрства ў вадзе. Калі яны здадуць гэты тэст, потым ідзе падводнае тэсціраванне. Мы глядзім, наколькі добра яны адчуваюць сябе пад вадой. Шоу «Русалак» паказваюць у гэтым парку забаў ужо больш за 70 гадоў. Такія спектаклі былі вельмі папулярнымі ў сярэдзіне мінулага стагоддзя, але і сёння на выступы прыходзяць сотні гледачоў. На малой сцэне Магілёўскага драмтэатра заўтра прэм'ера. Там рыхтуюць да прагляду эксперыментальны моноспектакль «Ліпень» паводле п'есы культавага сучаснага сцэнарыста Івана Вырыпаева. Гэта містычная гісторыя пра запал, што мацней смерці, і пра тыя перамены, што робяць з намі вымаўленыя словы. Рэжысёр пастаноўкі Саўлюс Варнас. Тэкст чытае Юлія Ладзік, актрыса Магілёўскага абласнога драматычнага тэатра. Спектакль ідзе ў жывым музычным суправаджэнні ўдарных, выканаўца Александр Артем'еў.
Галоўны герой чарговага выпуску праекта «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» – мастак-манументаліст Уладзімір Крываблоцкі. Яго называюць упартым праўдарубам, які заўсёды дамагаецца свайго. А ён усяго толькі робіць гэты свет прыгажэй. Манументальны ва ўсім Уладзімір Крываблоцкі і яго пранізлівыя творы ў праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» глядзіце заўтра ў 19:30 на Беларусь-3. Родился и сразу взял карандаш. А зачем жить, если ты не знаешь, что такое заплакать, что такое, когда ты получаешь больно на сердце, когда ты не влюбился, что-то жил. У Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі разгарнулася выстава «Горад і людзі» ў аб'ектыве фотокамеры 20-е стагоддзе, прысвечаная тысячагоддзю абласнога цэнтра. У экспазіцыі прадстаўлены паштоўкі з відамі Брэст-Літоўска канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Іх дапаўняюць арыгінальныя фатаграфіі гараджан, зробленыя ў той час у мастацка-фатаграфічных атэлье, фотоапараты 1912-1980-х гадоў вытворчасці, розныя прыстасаванні для вырабу фотаздымка, унікальныя рамкі і альбомы. Выстава працуе пад 14 кастрычніка. Свята для ўсіх аматараў джаза і імправізацыйнай музыкі. Чым здзіўляе 29-й фестываль «Мінскі джаз», які гэтымі днямі ладзіцца ў сталіцы. Сакрэты музычнага форуму прыадкрыў яго нязменны мастацкі кіраўнік, народны артыст Беларусі Міхаіл Фінберг. Михаил Яковлевич, вітаем вас і дзякуем аркестру за штогадовае джазавае свята. Я ведаю, што вы, як бы мовіць, захварэлі на джаз 50 гадоў таму. А вы памятаеце свае першыя ўражанні ад гэтай музыкі? Конечно, я все памятаю, все ведаю і шмат працую. Это жанр вельмі непросты. Трэба мець сапраўдную адукацыю, трэба вельмі шмат працаваць. Мы так і працуем. В гэтым накірунку у нас вельмі много праграм і вельмі шмат беларускай музыкі. Взять только те творы, які написал композитор Євген Глебов, які написал Лучунок и Смольский, и многие іншие. И они не писали специально джазовую музыку. Мы переробляли ее, и мы зробили столько творов, что зараз уже есть чем ганариться и ее что показывать. Вся наша жизнь – большой сюрприз, и шаг земной, то вверх, то вниз. Попробуй знать, что хочешь жить. Одна нога и чудеса, и хрипоты, ее глаза, и звезд волшебных небеса. За амаль 3 дзесяцігоддзі мінскага джаза склаліся ўласныя драматургіі ды традыцыі? Безумоўна, традыцыі. Першае – это якасць. Па-другое, это выдатны густ. І па-трэцяе, каб была сапраўдная геаграфія усіх тых твораў, якія напісаны ўсім свеце. І каб это была зроблена так праграма, каб слухачы, якія прыходзяць да нас на нашы канцэрты, мелі асалоду слухаць тую сапраўдную драматургію, якая закладзена ў многіх і многіх цудоўных творах. А ці праўда, што партытуры для фестывальных канцэртаў нават за мяжой замаўляеце? Конечно, это правда. Я покупаю их в Злучаных Штатах Америки. Я покупаю за свои асабістыя грошы. Зато мы играем тую музыку, якая сёння першая ў свеце. Мы можем выконваць музыку, якая написана і 60, і 50, і 70, і 100 гадоў тому. Першае, што трэба рабіць, это густ, другое таленавітыя партытуры і каб вельмі выдатнае выкананне. Вось у спалучэнні будзе атрымлівацца тое, што чакаюць ад нас нашы прыхільнікі. Дарэчы, заўважыла, у афішы другога дня фестывалю пералічаны імёны кожнага з музыкантаў аркестра. Яны салісты. Это не так просто играть в ансамбле, потом перейти на соло. И это тому я вельмі уважліва гляжу на этих людей. Они все мають цудоўную адукацыю, они мають цудоўны досвід. Усе разом яны павінны быць заўважаны. Михаил Яковлевич, дзякуй вам вялікі і да сустрэчы на сапраўдным джазавым свяце. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.